Ну то так. Але ж важна, на якой старонцы. Это я до таго, што калі ты давялося табе ўжо стварыць у першую чаргу бедных, а пасля багатых, то я гатовы быў пастаяць і ў другой чарзе. Но мне не да спеху, не, як кажуць, лепей быць апошнім на вяселлі, чым першым на пахаванні. Ну вот скажы мне, Бог мой, каму было б кепска, каб я быў багаты? А? А? Вот ці не сказана ў тваім жа пісанні, што рука, якая дае, ніколі не абяднее. Тое, што даў бы ты мне, табе ж і вярнулася. Ну, карацей, зараз я падсунуся да цябе бліжэй, Бог мой. Вот так, во. Во. Усё, жывот перашкаджае, ну нічога. Карацей, палову грошай я аддаў тым, хто моліцца. Палову у сіроцкі дом, палову жабракам бяздомным. І толькі самую апошнюю палову ўзяў бы сабе. Ды не сабе самому, а дочкам на пасаг. Ну, жонцы на сукенку якую, там, карову на сена, кабыле на авёс. А мне самому нічога не трэба. І сказана ж мудрым: заўсёды я на хлеб і талерку супу зараблю. На што ж мне болей? Яшчэ раз кажу, сказана мудрымі, што сказана. І багацеі золата не глытаюць, а беднякі камяні не ядуць. Ну, няхай бы я вось утрая быў больш тым багацейшым за Ротшильда, я ўсё адно хадзіў бы вось у адной і той жа вопратцы. Вот. Ну, не даіць жа мне кароў у фраку. Ну, вон, кабыла работает. Не, о, смех было, калі Ротшильд выйшаў цябе запрагаць в этом у цыліндры ды у лакіраваных чаравіках. Я яшчэ гыркнуў па-французску: «Ну, цыц, халера, на твою голову!» Вот так вот, ну, цыц, халера. А як жа будзе па-французску? Цыц, халера. Не ведаю. Даруй мне, Божа, не ведаю. Таму ўсё правільна на гэтай зямлі. Усё правільна ў гэтым свеце. Ротшильд, это ж Ротшильд. О, Тэўе, ой, Тэўе, ну, Тэўе, кабыла, кабыла, кабыла. Ой, і ці не сказана ў Святым Пісанні: не па сваёй волі жыве чалавек. Ой, Божа мой, што гэта? Што ж гэта я табе тлумачу Святое Пісанне? Хто з нас чытаў, а хто дыктаваў? Даруй мне, Божа. Ротшильд, да Ротшильд. Ну, Тэўе, это ж Тэўе, конечно. Што тут? Між іншым, цыц будзе цыц. А вы гэта каму, малады чалавек? Так, нікому. Я проста кажу, што і па-французску цыц будзе цыц. А халера халера. О, як дзіва. Не кожны дзень сустрэнеш на дарозе такога адукаванага хлапчыну. А адкуль жа ідзе такі разумны хлапчын, а? А хлапчына здалёк ідзе. А да, бачу па нагах, а калі на макаўку глянуць, то, відаць, ад самай сталіцы. Так, рэб Тэўе. Ну, а калі яшчэ імя маё ведаеце, то, відаць, родам з мясцовых? Родам я, рэб Тэўе, з той вёскі, дзе шмат пытанняў задаюць і пытанням на пытанне адказваюць. Выходзіць, наш, анатаўскі. А я гляджу, твар нібыта знаёмы, не іначай думаў, думаю, вот бацьку яго ведаю. Дык ведалі, рэб Тэўе. І хто ж такі, чым займаўся? Мой бацька казаў: «Мая справа тытунь. Грошы дым». Перчик, папяроснік, да я цябе ў дым. Як жа, ну, да. Добры быў чалавек, царства яму нябеснае. Сам дымам не пыхкаў і другім не раіў. Вось і прагарэў са сваёй тытунёвай лаўкай. Але бачу, тое сёе змог пакінуць, калі сын ва універсітэтах вучыцца. Ну, на тое сёе не пражывеш. Таму іду ў вёску падзарабіць. Во, гэта добрая справа, в Пісанні сказана. Усяк сваёй працай корміцца. Толькі, гляджу, ты да вясковай працы не надта здатны. Ну, рукі гладкія. Але язык у мазалях. Да? І мы пацілкуюся, настаўнічаць буду, дзяцей вучыць. У вас жа ёсць дзеці. Фу, гэтым добром Бог не обделил. Аж на пятерку. Слухайце, ну вось і вазьміце. А я многа не папрашу, харчы і начлег. Харчоў мне шкада. Лішняя талерка стол не пераверне. А вось з начлегам. Тут мне трэба падумаць. Дочкі ў мяне тры на выданні, тут пусці козла ў агарод. Зараз жа навучыць капусту крышыць. Разумны чалавек, раптоўне, без прымаўкі і слова не скажаце, але ж я анатаўскі. Закон ведаю, зайшоў у чужую хату, сюды, дзе крэсла паставіць. А? Што? О! Здароў, Тэў! Добрага здароўя ваша. Гэта што, зноў воз на табе едзе? Ну, кабыла папрасілася суботу спраўляць. І невялікі тут цяжар. О, я бачу, пан ураднік усю вёску на сабе вязе і не жаліцца, а? Гэта дакладна. А. Вось люблю я цябе, Тэўль, вясёлы ты чалавек. Ну, а як справы-то, як камерцыя? Эх, ворагам маім такую камерцыю. Заказалі дачнікі сыр, тварог, павёз ім з раніцы, яны учора ў горад з'ехалі. Гадзіну грукаў у дзверы, пакуль кабель не выскачыў. Кабель, кажаш? Ну. Ну, то справа. Ну. Слухай, у мяне ж таксама неспадзяваначка атрымалася. Ну. Пасылае мяне з раніцы жонка да цябе. Кажа, схадзі да Тэўля, купі дзве галоўкі сыра. Ну, я выйшаў, паўдарогі прайшоў, сунуў руку ў кішэню, а грошай няма. Ну, я вяртаюся, кажу: «Жонка, а дзе грошы?» А яна: «Якія грошы, ты злыдня? Альбо прапіў, альбо згубіў». Ну, што скажаш, ты не дура баба? Ну, што скажу, у мяне тая ж гісторыя. Выехаў, быў поўны гляк смятаны, бо па дарозе палову утрэслася. А зараз прыеду, жонка ў крык. Дзе грошы? Няма грошай. А дзе смятана? Смятана, ты пачакай ты са сваёй смятанай. Ну. Ну, я ж табе пра сыр. А, Ну, ты ж маю Аксану ведаеш. А вы маю Голду хіба не? Мая пачне галасіць, хоць святых вынасі. Мая пачне вашу чуваць не будзе. Ну, адным словам, бабы, каб іх трасца. Я б што-небудзь дадаў з Пісання, але лепей не скажаш. Ну, Ну, што рабіць будзем, Тэў? Думай. Я думаю так. Не дам два сыры, ваша галасіць будзе. Дам два сыры, моя. Дам адзін, няхай абедзве галосіць. Гэта слушна. Вось добры ты чалавек, Тэў, хоць і яўрэй. Некаму ж трэба быць яўрэем, ваша высакароддзе. І зноў Лепей я, чым вы. І зноў Ну так, А гэта што за дзяцюк? А, гэта студэнт з горада. Ты бачу, што студэнт. А да нас чаго? Дакументы ў яго ёсць? Дакументы на носе напісана, гэта сын папяросніка Перчыка. Вот. Тэў, нам усё адно папяроснік, Ну. не папяроснік. Паведамленне прыйшло, у сталіцы бунты. Гэтыя студэнты народ нацкоўваюць. Хлопчык, а вы хто? Чалавек. Ты бачу, што не кабыла. А пашпарт у вас ёсць? Ці пасведчанне на права пражывання? А вось яно маё, права на пражыванне. Тамака нарадзіўся, тамака бацька ляжыць. Гляджу, язык дужа пякучы. Так і прозвішча такое. Перчык. А ці не заўгодна, спадар, вам з вашым прозвішчам да ў нас у участак прайсціся? Пачакайце, ваша высакароддзе, пачакайце. Ну, ты не перажывай. Разбяромся, хто такі, адкуль, да каго ідзе. Да мяне ідзе. Дзяўчынак маіх вучыць па-французску. Гэта што на халеру? Ну, як на халеры, ваша высакароддзе, самі пакумекайце. У мяне дочкі тры на выданні. Вот захоча прыслаць багаты чалавек сватоў. Дасць Бог, сам Ротшильд. Так на якой мове? Трэба сказаць яму, што я згодны з ім парадніцца. Ну, глядзі ты. Галавой за яго адказваеш. Дзвюма, ваша высакароддзе, дзвюма. Адной, Тэў, Чаго? адной, як дамовіліся. Да, ну наце. Ой, Госпадзі. Дарма вы перад ім расшарківаецеся, рэб Тэўль. Не тыя часы. У Сталіцы мы ўжо нейкіх правоў дабіліся. Гарадавы пад казырок бярэ, звяртаецца як трэба. Спадар студэнт! Дзе тая сталіца, дзе мы? У Пісанні сказана: кожнае месца свой парадак. А я не ведаю такіх слоў. І парадак такі не парадак. Парадак настане, калі не будзе ні бедных, ні багатых. Ну, а хто ж тады будзе? Раўнапраўныя людзі. А, вот, дзіва добра. Ну, я з беднымі як-небудзь дамоўлюся, а з багатымі не ўпэўнены. А куды ж падзенецца іхняе багацце? Кожнаму па-роўнаму падзелім. Ай, ну вы разумны чалавек, Перчык. Відаць, шмат чаму ва ўніверсітэтах навучыліся. Толькі я вам так скажу: чужое падзяліць — тут шмат розуму не трэба. Паспрабуй сваё аддаць. А што ў мяне ёсць? Ну, Кнігі? ну. О! Калі ласка, чытайце. Зараз яны агульныя. Ну тады падвода агульная. А ну бяры аглоблю. Ну, цягнем. А? Ну, як табе, Перчык, такое новае жыццё? А нічога, рэб Тэўе. Галоўнае — воля і праца. А, што да працы, так гэта так. А вот што да волі, дык вольная ў нас пакуль толькі кабыла. Эй, коняка, мы цягнем! Пайшлі! Так, дзяўчаткі мае, глядзіце сюды. Так, так. Вось так круцім, вось так б'ём. Вось так круцім, вось так б'ём. Што цеста кажа? Што я гатовая? А што кажа скалка? А ці не пракаціцца нам? Паехалі! Цок-цок, дрожкі едуць па дарожцы. Цок-цок, дрожкі едуць па дарожцы. Цок-цок, дрожкі едуць па дарожцы. Кава! Кідай цыбулю, раздараўлася. Кніжка сумная, мама. Ну якая кніжка, калі ў руках нож? Думаеш, на вадзе не рэжацца? Кінь! Кінь, табе кажуць! Мама, ну на самым цікавым месцы. На самым цікавым месцы явіцца бацька, у нас нічога не гатова. Субота на носе. Так, всё, хватит кататься, приехали. А дзе вот? Пайшла па ваду. Ну, я спадзяюся, не да чорнага мора, ужо паўдня як няма. Як маецеся, суседзі? Вітаю, Сцяпан. Ну, што не ў час? Так, вочы бачыць, сам думай. Ой, галава трашчыць, голада. Сцяпан, адразу кажу, у хаце ні грама. Ой, ну трашчыць галава. Ну хоць паваражы, ну Хрыстом Богам прашу, а. Сцяпан, вочы расплюшчы, во, рукі занятыя, субота на носе. Таму і кажу, вось расхвараюся, хто заўтра вам кароў даіць будзе. Ну, сядай, гора майго. Трымай. О, ну невуцтва нейкае, ну ў наш час забабоны. Сы, маці не лучше. Сцяпан. Ціха, думай пра добрае. Ну, вось нарэшце каго за смерць пасылаю. Ведаеш, мама, каго пабачыла? Ну, каго? Менахема Мендла, сваяка. І што? Сказаў, што прыйдзе да нас. Ну, толькі яго нам і не хапала, цябе па што пасылалі, па ваду ці па сваяку? А хто такі Менахем? Сцяпан, не думай пра яго, думай пра добрае. Мір вашаму дому. Дзякуй за добрыя словы. Выбачайце, Менахім, у нас кавардак напярэдадні суботы. Усё разумею. А дзе Тэўе? Ну, дзе бываюць людзі да заходу сонца, працуе. Усё разумею. Я таксама вельмі заняты. Ой, Прабачце, Менахім, няма на вас часу. Бо лячу суседа. На здароўе, ён не размінае. У вас не паліць? Ужо паліць. Мадам Голда, ну, а дзе вы бераце такія буйныя разынкі? Гэта вы бераце, а мы купляем. Слушна. Дык вось, мадам Голда, я да вас па патрэбе. Як вы думаеце, чым я зараз займаюся? Ну, адкуль ведаць беднай жанчыне, чым займаецца такі паспяховы камерсант? Мабыць, гандлюеце паветрам? Альбо пазалеташнім снегам? Мабыць, разбагацелі. Бачыла неяк вашу жонку, вочы заплаканыя. Няўжо ад шчасця? Мадам Голда, ну, з такой кабетай размаўляць трэба спачатку добра падперазацца. Ой. Не буду здалёк, пачну бліжэй. Усё ў мінулым. Зараз у мяне ў руках сапраўдная справа, і яна будзе цікава вам. Я сват. О, Господи, хто? Так. А ну, бяжым ад таго. Дзеўкі, чулі, сват? Марш на двор, я сказала, і не падслухоўваць. А я ж казаў, што зацікавіцеся. Сцяпан, галава прайшла. Мадам Голда, ты бог з ім, ён жа нам не перашкодзіць. Ну, мадам Голда, я вам зараз раскажу, як я стаў сватам. Пачну здалёк. Ой, злітуйцеся, Менахім, пачніце з бліжэйшага боку. Добра. Хаця такую гаворку трэба пачынаць з добрай закускі, кілішка гарэлкі. Цішэй, Сцяпан прачнецца, малю, Менахім, кажы хутчэй. Добра. Так вось, мадам Голда, я вам зараз раскажу. Зараз раскажу. Калі я выйшаў з астрога, куды, як вы ведаеце, папаў па непаразуменню, на той жа падставе выйшаў, я зняў пакой у горадзе на адной кватэры. А ў гаспадыні быў дзядзька сват, нехта Лібельскі. Можа, чулі? Усім сватам сват, кароль. А ёсць адна невеста на адным баку зямлі і жаніх на другім. Ён ж маладзец і, не памыліўшыся, дуплетам узу. Так, Лібельскі гэта Лібельскі, ты тут якім бокам? А тым, што ён памёр. І што? І што рабіць, мадам Голда, такое жыццё. Ну, чалавек, што сталяр. І што? Сталяр жыве, жыве і памірае, а чалавек таксама. І што? Дык вось, мадам Голда, ну, ведаеце, ён заходзіць у лепшы свет, а яго жыццё пераходзіць да пані, а пані мела да мяне інтарэс, што цалкам магчыма. Я заўсёды пры гальштуку, пахну дарагім тытунём. Так вось, яна мне нейк і кажа: «Менахім, а ці не спатрэбіцца вам вось гэта?» Ды што гэта? Скарб, Клондайк. Ну, есть такое место у Амерыцы, там аказалася, што у нас курыная памёрка. Называецца гэта на нашай сватаўской мове шпаргал. Тут усе жаніхі, нявесты, удовы, вдаўцы, дары зверху, не памыліся, напрыклад, аптэкар Яўхім Балясны. Не першы прыгажун, але ж нічога. Штодзённа моліцца, мае дом з відам, хоча чарнявую. Альбо Арон Свідерскі. Я накананы бабыль, але гатовы паспрабаваць. Хоча адукаваную і каб грала на інструментах. Альбо Сямён Мільдоніс, пры акулярах, але бачыць добра. Шукае таго ж. А зараз, мадам Голда, зараз адсуньце верхнюю карту. Чакайце, Менахім, якім бокам нас гэтая пісаніна тычыцца? Дзе яны, а дзе Анатаўка? Мадам Голда, я падобна на вар'ята. Не! Так нават мае бороды не лічаць. Мадам Голда, я ведаю, што вам патрэбны тутэйшы матэрыял. Глядзіце. Анатаўка. Мяснік Лейзер Вольф. Удавец пры вялікіх грашах. Шукае дзяўчыну з добрай сям'і. Ну, я знайшоў яму ў горадзе матэрыял з прыстойнай сям'і. Яна, праўда, трохі кульгавая, але ў гэтым таксама ёсць шарм, у бок не ўцячэ. Так вось, прыходжу я да яго з прапановай, а ён мне і кажа: «Менахім, ну навошта так далёка, калі ёсць бліжэй? Калі вы хочаце сасватаць, калі хочаце бачыць маё шчасце, дык сасватайце мне дачку Тэўе». Цей. Я праз яе не сплю начэй. Яна прыходзіць да мяне ў краму і выносіць сваё сэрца. Вось бачыце, просты мяснік, а фразы як у паэта. Ды вы ведаеце, якога ён веку? А што значыць, якога веку для мужчыны? Нашы прашчуры жылі па 500. О, 500 гадоў яна з ім не вытрымае. Для таго ж Тэўя яго не любіць. А што значыць, Тэўя яго не любіць? Каму цікава яго пачуцці, мадам Голда, вы хочаце для сваёй дачкі заможнага мужа ці не? Ну, якая маці не хоча шчасця для сваёй дачкі? Так. Тым больш яна ў мяне старэйшая, пачынаць трэба з яе. Ну? А, Тэўя не захоча мясніка. Тэўя хоча адукаванага. Адукаваны ў полі пошукаў толькі я, але я жанаты. Таму не будзем шукаць золата ў кармане з дзіркай. Няхай Тэўя сходзіць да мясніка. Ну то яго чакае для размовы. У мужчын гэта проста. Сядуць за стол, паглядзяць адзін аднаму ў вочы, вып'юць кілішак Ну гарэлкі. што вы кажаце за стол? Усё, ні пра што мы не кажам. Усё. Ну як, галава прайшла? Рукі ў цябе, Голда, залатыя. Дык што вы кажаце за стол? Я кажу, ні пра што мы не кажам. Усё. Няма пра што казаць. Свае цеста ў печы енчыць. Усё. Ой, Добры дзень. Добры, Мотл. А Тэўя яшчэ не прыйшоў? Ну, як бачыш. Мне трэба з ім пагаманіць. Дзякуй Богу, што не са мной. А. Мотл! Пачакай, калі ласка, на дварэ, бо мы без ачэр застанемся. А што гэта за малады чалавек? Тутэйшы кравец. Жанаты? Хто ж за яго пойдзе, ні кала, ні двара? Шкада. У мяне ёсць адна ўдава, дык яна шукае маладзенькага. Ну, вы ж яго бачылі, Менахім, ці будуць яго сілы на ўдаву. Ну, дык што, я пашоў ці як? Сцяпан, а ты жанаты? А як жа? А больш не сур'ёзна? А як? Тады ў мяне да цябе таксама ёсць размова. Мама, на што ён прыходзіў? Ну, я ж прасіла не падслухоўваць. Мама, так нельга, я дарослы чалавек. О, я ўжо не павінна ў гэтым хваляцца, дачушка. Усё так. Гэта быў сват. Ты сёння ж павінен пагаварыць з бацькам. Я якраз і збіраўся. Год збірайся. Ты ўразумей, так не робіцца. Жаніх сам сябе не сватае. Яшчэ парадзёны будзе позна, калі бацька камусьці дасць слова. Я ж кажу сёння. Сёння ў мяне во, у мяне і падстава ёсць. Глядзі. Я яму лапсярдак сшыў. Гэта вялікая рызыка, Мотл. А раптам не падыдзе. Як не падыдзе? Як не падыдзе? У мяне ж не вока, а дыямент. Каго ты ўзяў? Я ж цябе выбраў. З'явіўся нарэшце. Ды яшчэ не адзін, з ім нейкі хлопец. Ты не дома, пакажы двор. Так, усім добрай суботы. Голда у нас гость. Знаёмцеся, гэта мая жонка, а гэта мае дзеці. 1, 2, 3, 4, 5. Так, а гэта. Я так на хвілінку. А, гэта Мотл, так, а гэта Перчык. Вы павінны яго памятаць. Некалі ў дзяцінстве разам гулялі. А цяпер, дзеці, ён будзе вас вучыць. І не чаму-небудзь, а размаўляць па-французску. Перчык, скажыце людзям што-небудзь на вядомай вам мове, ну. Bonsoir, madame et monsieur. Je suis très heureux vous voir. Што салавей? Уся вёска лопне ад зайздрасці. Астынь, Тэўлі, астынь, во, памый твар, заадно і галаву. Спраўляем суботу. А дзяцей прыводзіць у дом мужчыну. Ён з мясцовых ведае закон. Ну, мужчына ёсць мужчына, ён за цябе не ў адказе. Голда, я запрасіў яго сам, маё слова ўсё. Тэўе, тут прыходзіў чалавек ад мясніка Лейзера і прасіў, каб ты зайшоў пагутарыць. Ведаю ягоную гутаркі, хоча купіць маю бурую карову. Купіць дзешавей, прадаць даражэй, не дам. Тэўе, Я сказаў, Рэб Тэўле, а ў мяне да вас таксама ёсць размова. не размоў зараз, сонца села, мы да стала не сядзем. Я да гэтага і кажу. Ну. Вось, гэта вам. Боже, Лапсярдак. Мотл, я ж не заказывал. А гэта сюрпрыз, рэб Тэўле. Першы сюрпрыз, а другі будзе пасля прэм'еркі. Апраніце, рэб Тэўле. Ну, я ўжо зразу ласкутоў, Мотл. Голда, я бедны кравец. У мяне няма грошай на дарагое сукно, але я сабраў лепшыя ласкуты. А вось так, жывот выцягніце, рэб Тэўле. Вось так. Вось, яшчэ крышачку. О, давай, давай, давай. Ой, Ну як? Што вы мяне пытаеце, чалавеку душу укладаў. Значыцца, дзякую. А мне падаецца добра. Вельмі, вельмі добра. Вось толькі тут яшчэ крышачку рукавы датачу. І вельмі добра. А зараз, рэб Тэўле, другі сюрпрыз. Толькі мне трэба, каб вы ўсе сабраліся разам. Уся ваша Ну, сям'я. кажы, хутчэй, я зашпілены. Усе, Усе сюды, усе сюды. Ну, кажы, халера на цябе. Трэба вашаму бацьку важнае слова. Тэўе, Голда. Я просты чалавек. Я бедны чалавек. Ой, я не магу. Я ж папярэджваў. Ну. Я няшчасны чалавек. Калі ў краўца няма грошай, нават на добрыя ніткі, ён іх не кравец, яму лепей не жыць. Модул, застанься! Мама, тата, так нельга, ён стараўся. Ну, конечно, он старался, он хотел. Ты мужчына ці хто? Ці хто? Во, глядзі, во. Опа! Опа, будзем лічыць, што гэта камізэлька. Усё адразу. І ў Пісанні сказана: «І стварыў Бог усё існае не за адзін дзень». А калі я куплю швейную машынку? Вот тады і пагаворым, усё. У нас субота ці не? Жанчыны, адыдзіце, я павінен памаліцца. Тэўе. Я сказаў жанчынам адысціся. Тэўе, але я не дагаварыла, гэта важна. Прыходзіла бабуля. Чыя? Мая. Голда, у цябе гарачка, твая бабуля памерла 20 гадоў таму назад. Таму і кажу, важна. Яна прыйшла і сказала, яна прыходзіла да мяне ў сне. У сне. Адыдзіце, жанчына! Гэта знак. Яна прыйшла і сказала: «Няхай Тэўе заўтра сходзіць да мясніка Лейзі». І бабуля твая дурніца, і ты ў яе. Гэта грэх, Тэўе. А такія словы напярэдадні суботы двойчы грэх. Бабуля прыйшла, калі бабуля прыйшла з таго свету, значыць, гэта прадвесці. Божа мой, скажы, табе патрэбна такая малітва? Гэта ж базар нейкі, а не малітва. Ні з кім ніякіх размоў, апроч як з Богам. Сустракаем суботу! Палова анатаўкі адзначала суботу, палова нядзелю. Адны думалі, што Бог адпачываў на шосты дзень, другія, што на сёмы. А я думаю, што ён ніколі не адпачывае. У яго столькі работы, рабіць, не перарабіць. Ці не вып'еце са мной чарачку? Не хачу пакрыўдзіць вас адмовай. Лехаем. Лехаем. Гэта я, ну, як справы, як тое ды сёе. Дзякаваць Богу, і тое не дрэнна, і сёе не лепш. Працуем паціхеньку. Ці не сказана ў мудрай кнізе: «І ў працы дабудзеш хлеб свой». Ну, тады, як кажуць, давайце вып'ем за жыццё. Ну, а чаму не? Лехаем. Лехаем. Ну, Ну? а як наогул? Што скажаце, напрыклад, наконт Англабурскай вайны? Не хачу вас засмучаць, Рэклэйзер, але яна ўжо 5 гадоў як скончылася. Так? Ну? Тады за гэта вып'ем. Ну, а чаму не? Лехаем. Лехаем. Рэб Тэўль, вы ведаеце, я чалавек просты. Вы таксама не з графьёў, хаця грамаце абучаны. Ну што мы будзем, як мухі, круціцца ля вакна, калі ёсць фортка? Я думаю, што вы ўжо сцямілі, навошта я вас пазваў. Так, рэб Лейзер, я сцяміў. І хоць выпіў я вашу гарэлку, адразу скажу не. Адразу запытаюся, чаму. Жывая істота, рэб Лейзер, душа ў мяне за яе баліць. Але ўсяму свой час. Надышоў час, трэба аддаваць. А куды спяшацца? Рака яшчэ не загарэла. Што за дэлікатнасці пры нашай беднасці? Дзякуй Богу, яна ў вас не адна, яшчэ ёсць. Ну, тут толькі пачні. Возьмеце адну, захочацца другую. Што мне рабіць з двумя? І тое, што і з адной. Я вас не першы дзень ведаю. Стоп! Рэб Тэўль, мне трэба прайсціся, абмазгаваць вашы словы. Значыць, ён не ў сабе. Ён прапанаваў мне дзвюх. Тонкі манеўр. Не згаджайцеся, настойвайце на адной. Рэб Тэўль, размова не заладзілася, пачнем спачатку. З Англа-Бурскай вайны. Не, з Лехаем. Лехаем. Вы ведаеце, я чалавек просты, але забяспечаны. Дзякуй Богу, у доме ёсць усё, у склепе таксама. Толькі тут пуста. Прыходзіш увечары дадому, кладзешся ў чыстыя пярыны, тушыш свечку. Такая адзінота. Пад ранак у мяне ўся падушка мокрая. Ну і чым тут можа дапамагчы бурая карова? Вы называеце яе каровай? А як я павінен яе называць? Стоп! Ну. Рэб Тэўль, мне трэба прайсціся, абмазгаваць. Ён сказаў, што яна карова. Колькі вы жлобцілі? Мала, патрабуйце яшчэ. Хаця паспрабуем разам. Рэб Тэўль! А я выпадкова пачуў вашу гаворку і хачу нешта патлумачыць. Разумею, што вас непакоіць. Ці палюбіць яна яго? Як прафесіянал скажу, Божае стварэнне здольнае да ўсяго. Вось вам фотакартка. Вось словы, ад якіх расступяцца людзі. Скажыце ўсім, пра што у нас гаворка? Ну, вядома, пра што? Пра маю бурую карову. Ну. Пра карову. Людзі, вы чулі пра карову? Я гаварыў пра вашу дачку Цэйну. Пра маю дачку? Ну, вядома, рэб Тэўль, я сват. Ён жаніх. Ну, а вы? Рэб Тэўль, вы шчаслівы бацька. Рэб Тэўль, ну я ваш сваяк, я вам благога не пажадаю. Гляньце, гэта ж выйгрыш у латарэю, ну. Адыдзіся, Менахім! Я павінен абдумаць вашы словы. гэтага хочаш. А я так хацеў маладога, адукаванага. Але багацце узросту не мае. І ў Пісанні ж сказана: няма хлеба, няма вучэння. Затое дачка моя адразу будзе мець дом і гаспадарку. Хіба ж гэта не шчасце, шчасце? А тое, што яна маладая, ён стары, гэта ягоная праблема. Маладая ўдава не прападзе. Госпадзі, грэх які! А гэта ўсё таму, што ты не даеш мне параду. Заўсёды у складаную хвіліну. Я сам павінен ламаць сваю бедную галаву. І што скажа Голда? Чакай, так яна ж ужо сказала. Ідзі да мясніка Лейцера, да мяне прыходзіла бабуля. Гэта знак, а? Нябожчыкі проста так не разгульваюць. Выходзіць, лёс ці не, а? Усё. Ты падаў мне знак. Значыць, ты нясеш адказнасць. Я згодны. Слова Тэўля! Слова. Дайце, я вас абдыму. Так. Не адразу, рэб Лейзер. Калі бацька і сын равеснікі, да гэтага трэба прывыкнуць. Усе чулі? Тэўля сказаў так. Усім біда за кошелька, нехаем! За ўсіх! За жыццё! Цешчай! Дарагі мой, дай я цябе пацалую. Не супраць, не супраць. Толькі спачатку адно пытанне. Не-не-не, пачакай, Ну. пачакай з пытаннямі. Лепей раскажы мне, як там около ўсё было. Ну, твая бяда, Голда, што ты не ўмееш падслухоўваць. Як было прасцей. Ну, але ўсё цалкам, як ты хацела. Я сказаў, і яна паслухалась. Я настойваў на сваім, яна яшчэ больш узрадавалася. Ты яе біў? Пабойся Бога, Голда, ці не сказана ў Пісанні, ласкавае слова змякчае сэрца, ці нешта падобнае. Але чакай, адкажы на пытанне. Да цябе сапраўды у сне прыходзіла бабуля-нябожчыца? Ну, вядома. І назвала імя Лейзера Мясніка. А чаму ты пытаешся? Чаму я пытаюся? А чаму ты пытаешся? Таму што яна прыходзіла сёння і да мяне. А з чаго это? Адкуль мне ведаць, твая бабуля? Мая бабуля прыстойная жанчына, яна не прыйдзе ноччу да мужчыны. Гэта было пад раніцу. Гаворка не пра тое. Бабуля з'явілася і назвала мне імя жаніха. Мотл Кравец. Табе прымроілася! Я перапытаў. Мотл, кажа, і ўсё тут. Кропка. Галадранец! Ты яна звар'яцела, ты быў п'яны? Ну, я, можа быць. Але ж бабуля цвярозая, як шкельца. Мотл, кажа, і ўсё, а то пракляну. Тэўля, куды ты гнеш? Куды ты гнеш? Мне яна назвала Лейзера! Што ты надумаў, Тэўля, што ты надумаў? Голда, трэба ў гэтым разабрацца. У такой справе не павінна быць памылкі. Трэба сустрэцца з бабуляй яшчэ раз. Дзе? На могілу. Сходзім туды апоўначы, запалім свечачку. Думаю, бабуля з'явіцца. Цэй. Усё ж такі яе праўнучка. Не-не-не, ну, калі ты баішся, я згодны схадзіць і адзін. О, гора мне! О, гора мне, я ўсё зразумела. Ой, гора мне, я ўсё зразумела, старьё лупень! А я думаю, што гэта мотал тут зранку круціцца, а? Цябе ж прасілі ўгаварыць дачку! Дачку, а не мяне! Ну, Голда, ціха, што людзі скажуць. Ну, паплач, паплач! Хіба не плакала твая маці, калі выдавала сябе за мяне? І нічога, абышлося. Пяцёра дачок яе слязьмі прорасло, адна лепшая за другую. На. Я хачу сказаць слова! Землякі! Габрэі! Грамадзяне! Так, я кажу вам, грамадзяне, таму што прынята пастанаўленне, і ўсе мы Так, я тут толькі сваяк, а рэб Лейзер толькі сусед. Але ж мець такога суседа дай Бог кожнаму. Ён не памятае.